Десяткі крамаў і аўтазаправачных станцыяў сталіся ахвярамі махляроў. Першая пасля вызвалення публічная сустрэча з беларусамі Сергея Ціханаўскага. А таксама куды і як скардзіцца беларусам, калі гэта забароняць рабіць праз тык-ток. Цягам на бліжэйшыя гадзіны самыя важныя і цікавыя падзеі чацвярга. Я, Алесь Залеўскі, вітаю ўсіх. І калі вам бяспечна, просім паставіць лайк гэтаму відэа, каб болей беларусаў пабачыла навіны па-беларуску і без цэнзуры. Здавалася б, вайсковае вучэнне «Захад-2025» перанесеныя ў глыб краіны, каб не правакаваць НАТО і Украіны. А беларускае войска пакуль так і не далучылася да расійскай агрэсіі. Але суседзі Беларусі рыхтуюцца да вайны. Сэм Польшчы прыняў законапраект пра выхад з канвенцыі аб забароне супрацьпяхотных мінаў. Пасля таго, як пастанову зацвердзіць Сенат, Польшча зможа замінаваць межы з Беларусю і Расіяй. А такі крок Варшава даб'ецца на дачыненнях з суседзямі на доўгія гады. Няўжо інакш нельга? Разбіралася Ірына Дарафійчук. Чарговы крок Польшчы для ўзмацнення межаў. Сейм краіны прыняў законапраект пра выхад з атаўскай дамовы аб невыкарыстанні супрацьпяхотных мінаў. Гэта азначае, што вайскоўцы змогуць вырабляць, накопліваць і выкарыстоўваць такую зброю. Гэта, конечно, не тая захада, якая там аж вельмі моцна падыме абароназдольнасць, але гэта адна з рэчаў, якія могуць на першым этапе расійскай інвазіі істотна перашкодзіць. Праз паўгода пасля таго, як законапраект зацвердзіць польскі сенат і Варшава паінфармуе пра сваю пастанову ААН, краіна канчаткова выйдзе з пагаднення. Раней падобныя захады распачалі Фінляндыя, Літва, Эстонія і Латвія. Дзве апошнія краіны ўжо цалкам выйшлі з атаўскай канвенцыі. Кіраўнікі вайсковых ведамстваў яшчэ ў сакавіку рэкамендавалі сваім урадам зрабіць гэта з увагі на рост пагрозаў з боку Расіі і Беларусі. Калі ўвесь рэгіён, усе міністры абароны адначасова транслююць адзіны пасыл, я думаю, што стратэгічна гэта значна больш выразнае пасланне аб тым, што мы сур'ёзна ставімся да стрымлівання і абароны нашых межаў. Польшча ўжо абвесціла пра планы размясціць на мяжы з Расіяй ды Беларуссю 1 мільён мінаў у рамках праграмы «Усходні шчыт». Гэта прымежнае ўмацаванне працягласцю каля 800 кіламетраў. Гэта не толькі інжынерныя загароды, якія мы тут бачым. Гэта таксама сістэма маніторынгу. Гэта далейшае ўзмацненне сетак GSM. Гэта пашырэнне дарог, вадасцёкаў, мастоў. Пра небяспеку з усходу і агульныя захады абароны шмат гаварылася днямі на саміце НАТО. Путін далей пагражае, далей кажа, што ўся Украіна належыць яму, стварыў фашыстоўскую дыктатуру, больш рэпрэсіўную, чым падчас упадку Савецкага Саюзу. Таму мы мусім быць падрыхтаваныя да ягоных нерацыянальных дзеянняў. Асобную ўвагу нашых заходніх суседзяў прыцягваюць сумесныя вучэнні «Захад-2025», якія Расія і Беларусь запланавалі на верасень. Хоць міністр абароны Беларусі Віктор Хрэнін і заяўляў, што іх нібыта перанясуць далей ад заходніх межаў. Гэта будзе толькі паказваць, што няма агрэсіўных намераў з боку Расіі і Беларусі ў гэты момант. І, натуральна, мы прымем гэта з задавальненнем. Аднак, незалежна ад гэтага, мы зладзім уласныя вучэнні і пакажам нашу гатовасць да абароны. Мы зробім тое, што трэба, разам з НАТО, разам з ШЭЙП, штаб-кватэрай аб'яднанага вайсковага камандавання ў Еўропе. Мы рыхтуемся да гэтага, як заўсёды, калі вучэнні «Захад» праходзяць у нашым рэгіёне. Ці дастаткова гэтых захадаў, каб запэўніць бяспеку? Нават ранейшых механізмаў НАТО хапала для таго, каб абараніцца ад агрэсіі рэжымаў Пуціна і Лукашэнкі. Проста пытанне ў тым, як гэтыя захады выконваюцца. Галоўная задача Расіі – падарваць інтэгральнасць НАТО, падарваць адзінства дзеля таго, каб тыя рашэнні, якія там прымаюцца, не выконваліся. Апроч спробаў дэзінтэграцыі працягваюцца і гібрыдныя атакі. З пачатку года толькі латышскія памежнікі перадухілілі больш за 5,5 тысяч спробаў незаконнага пераходу мяжы з беларускага боку. Таму кабінет міністраў Латвіі падоўжыў да канца года ўзмоцнены рэжым аховы мяжы з Беларуссю. Ірына Дарафійчук, Белсат. Сёння сталіцу Польшчы, Варшаву, наведваюць кіраўніца бяданага пераходнага кабінету Святлана Ціханаўская і блогер ды былы палітвязень Сергей Ціханаўскі. Цяпер яны сустракаюцца з кіраўніцтвам Рэспублікі Польшча, а на 20-ю гадзіну менскага часу прызначаны мітынг сустрэчы з Ціханаўскім у цэнтры польскай сталіцы. Проста цяпер у прэзідэнцкім палацы прысутнічае здымачная група Белсату з аповедам з месца падзеяў Аліна Скрабунова.
Свой візит у Польшчу былы палітвязень Сергей Тихановскі пачаў з прэзідэнцкага палацу ў Варшаве. Тут яго таксама дэлегацыю, з якой ён прыехаў, Святлану Тихановскую, прадстаўнікоў офісу Святланы Тихановскай і Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, чакала сустрэча на вышэйшым узроўні з прэзідэнтам Польшчы Анджеем Дудам. Пасля прэзідэнцкага палацу прадстаўнікі беларускай дэмакратычнай супольнасці на чале з Сергеем Тихановскім і Святланай Тихановскай скіраваліся ў Міністэрства замежных справаў на спатканне з міністрам Радославам Сікорскім. Дарэчы, ён быў сімвалічным хростам Сергея, пакуль той сядзеў у турме ў Беларусі. Адразу, як стала вядома пра вызваленне Сергея Тихановскага з турмы, Радослаў Сікорскі напісаў у былым твітары вітальныя словы. Маўляў, Сергей, ты патрэбны вольнаму свету. А пасля дадаў, што Польшча працягне змагацца і за свайго грамадзяніна, палітвязня Анджея Пачобута, якога рэжым Лукашэнкі працягвае незаконна ўтрымліваць у турме. Сустрэча з Сікорскім адбываецца таксама без прысутнасці медыяў. Таксама Сергей Тихановскі мае намер сустрэцца і з беларускай дыаспарай. Ужо неўзабаве о 20-й гадзіне ля помніка Каперніка ў Варшаве, дзе штотыдзень праходзяць акцыі ў падтрыманне беларускіх палітвязняў, адбудзецца мітынг сустрэча Тихановскага з беларусамі. Аліна Скрабунова, Белсат. Жывую трансляцыю сустрэчы апазіцыйных лідараў з беларусамі ў Варшаве глядзіце адразу пасля студыі Белсата 20 паводле Менску. Не прапусціце. І на фоне прыезду ў польскую сталіцу Сергея Тихановскага ў чатах беларусаў Польшчы невядомыя спрабуюць збіраць асабістыя звесткі карыстальнікаў. Гэта робяць пад выглядам раздачы атрыбутыкі, сцягоў, бранзалетаў ды іншага. Для атрымання просяць запоўніць Google форму. Акрамя таго, па адмысловых тэлеграм-суполках беларускіх эмігрантаў рассылаюць фэйкавыя анонсы сустрэчы з Тихановскім, дзе называюць няправільны час і месца. Меркавана гэта робяць беларускія спецслужбы. Пра гэта ўскосна сведчаць дзясяткі паведамленняў у тых жа чатах, у якіх шукаюць фатографаў. Ім за шчодрыя ганарары прапаноўваюць здымаць удзельнікаў акцыі з Тихановскім. Як заўважыла наша Ніва, адзін з аккаунтаў, з якога публікавалі такія абвесткі, належыць рэдактарцы Вікіпедыі Вользе Сітнік. Жанчына цяпер за кратамі ў межах справы вікіпедыстаў. Раней беларускія сілавікі замаўлялі здымкі акцыяў беларусаў у замежжы, пасля чаго распачыналі супраць удзельнікаў акцыяў крымінальныя справы. Застаемся ў падзеях замежжа. Аднаўленне можа заняць некалькі гадоў. Такім чынам, цэнтральнае выведнае кіраўніцтва ЗША ацаніла шкоду, нанесеную іранскай ядравай праграме ў выніку амерыканскіх удараў. Ян Федарович працягне тэму. Новыя звесткі. Дырэктар цэнтральнага выведнага кіраўніцтва ЗША Джон Рэдкліф спаслаўся на свежую інфармацыю ў пытанні знішчэння іранскага ядравага патэнцыялу. Крыніцу ён назваў, цытата, «гістарычна надзейнай і дакладнай». Ядравая праграма Ірану пацярпела ад нядаўніх мэтанакіраваных удараў. Некалькі ключавых іранскіх ядравых аб'ектаў былі знішчаны, і на аднаўленне спатрэбяцца гады. Раней у медыях з'явілася інфармацыя, што іранская ядравая праграма мала пацярпела пасля амерыканскіх ракетных удараў. Маўляў, пры неабходнасці Тэгеран можа аднавіць яе цягам некалькіх тыдняў. Белы дом гэта рашуча зняпраўдзіў, а Дональд Трамп у сацыяльных сетках абрынуўся з крытыкаю на журналістку CNN. Наташу Бертранд трэба звольніць CNN. Яна хлусіць пра ядравыя аб'екты, спрабуючы знішчыць нашых патрыятычных пілотаў, выставіўшы іх у дрэнным святле. Хоць насамрэч яны выканалі працу выдатна і дабіліся поўнага поспеху, татальнага знішчэння. ЗША заатакавалі іранскія ядравыя аб'екты ў Фардо, Натанзе і Ісфахане 22 чэрвеня. Амерыканцы выкарысталі 7 самалётаў Би-2, якія дазапраўляліся проста ў паветры. Яны скінулі 14 супрацьбункерных бомбаў GBU-57. Усё гэта адбылося на фоне гарачай фазы іранска-ізраільскага канфлікту, падчас якога і Іерусалім, і Тэгеран абменьваліся ударамі ракетамі і беспілотнікамі. Ян Федарович, Белсат. Расійскае войска спыніла прасоўванне і нават адступае на некаторых участках фронту ў Сумскай вобласці. Пра гэта заявіў галоўнакамандуючы ЗСУ. Александр Сыскі паведаміў, што ўкраінскія падраздзяленні эфектыўна вядуць актыўную абарону і вызваляюць тэрыторыю ў памежы Сумскай вобласці. На паўночна-слабажанскім і курскім кірунках ЗСУ адцягнулі на сябе каля 50 тысяч расійскіх вайскоўцаў.
у тым ліку элітныя падраздзяленні. Наступ у Глушкоўскім раёне Курскай вобласці прымусіў Расіі перакінуць войскі на абарону, што знізіла яе наступальны патэнцыял на сумскім кірунку. Сырскі дадаў, што для абароны гарадоў Сумшчыны стварылі адмысловую групу. Міліцыя затрымала 11 мінчукоў, якія вымагалі грошы ў крамах і на аўтазапраўках на Меншчыне, Гарадзеншчыне і Магілёўшчыне. Як піша МУС, яны пад выглядам пакупнікоў шукалі ў гандлёвых кропках пратэрмінаваныя тавары і пагражалі скласці скаргі. Каб пазбегчы гэтага, прапаноўвалі гандлярам ці ўладальнікам бізнесу купіць у іх вучэбныя курсы. Паводле міліцыі падазраваныя заснавалі шэраг фірмаў, якія спецыялізаваліся на продажы курсаў. Цяпер шкоду ацэньваюць на 80 тысяч рублёў. Агулам у арыштаваных канфіскавалі тэхніку, аўтамабілі і 60 тысяч рублёў наяўнымі. Следчы камітэт адкрыў справу за вымаганне здзяйснення групай асобаў. Цяпер арыштаваным пагражае да 15 гадоў зняволення. Сотні крымінальных справаў, больш за 1500 фігурантаў. Гэта не чарговая хваля палітычных рэпрэсій у Беларусі, а спосаб змагання сілавікоў з праблемаю падзяжу быдла ў нашай краіне. Мой калега Владзіслаў Корсак на аснове дакументу Гомельскай пракуратуры, да якога атрымаў доступ Белпол, высветліў, што насамрэч адбываецца ў сферы жывёлагадоўлі ў Беларусі і хто адказны за гістарычна самыя высокія паказнікі гібелі жывёлы. Гомельскія пракуроры паехалі ў палі выконваць даручэнні Лукашэнкі, а менавіта праводзіць наглядныя мерапрыемствы ў сферы аграпрамысловага комплексу. А там суцэльная катастрофа. Прынамсі, гэта вынікае са здабытага Белполам ліста пракуратуры Гомельскай вобласці да старшыні Гомельскага аблвыканкаму. У лісце вынікі пракурорскіх правяранняў розных аб'ектаў аграпрамысловага комплексу ў апошнія гады, у тым ліку 100 магільнікаў для быдла ў красавіку-траўні сёлета. Тут і перапоўненасць гэтых магільнікаў, парэшткі жывёлінаў тырчаць проста з-пад зямлі і няправільнае іх рыхтаванне і адвольнае пахаванне быдла. Пры наяўнасці свабоднага месца ў біяметрычных ямах пахаванне жывёлы ажыццяўляецца ў лясным масіве за 500-750 метраў ад магільнікаў для быдла. Найбольш складаную пракуроры называюць сітуацыі ў шэрагу гаспадарак Калінкавіцкага, Кармянскага, Петрыкаўскага і Хойніцкага раёнаў. Скотомогильники в лесах у нас, чтобы от тех же прокуроров это скрыть. Потому что прокурор придет, скотомогильник посчитает, там 100 голов лежит, а у тебя по бумагам только 3 головы пало. Ну, и цифры, вот я как раз таки озвучиваю цифры, это не примерные, а так и есть. 3 упало, а на самом деле их сотни. Прокуроры сведчаць, што розныя парушэнні выяўленыя ў траціне абследаваных аб'ектаў. Понимая то, как действительно работает система, можно сказать, что 35 это максимально заниженная цифра. 30 лет Лукашенко выстраивал вот такую вертикаль, при которой одни прячут, другие ездят, находят, но все равно рисуют цифры не те, потому что это может быть проблема для других. И в конечном итоге это все такой замкнутый круг. З ліста вынікае, што парушэнні паўтараюцца, нават нягледзячы на ранейшае прыцягненне вінаватых да адказнасці. Раённыя ветэрынарныя станцыі ігнаруюць пракурорскія прадпісанні ці падыходзяць да іх фармальна. Нярэдка ж асобы адказныя за той ці іншы працэс у гаспадарках проста адсутнічаюць. Накрыўка біяметрычнай ямы магільніку для быдла не зачыненая на замок. Адсутнічае брама і траншея па перыметры з валам з унутранага грунту. Кіраўнік не прызначыў адказнай асобы за магільнік для быдла. Справядлівае пытанне. Ну што ж такое перашкаджае працаўнікам на месцах прытрымлівацца стандартаў, ды больш-менш дбаць пра тыя быдламагільнікі і іншыя аб'екты ды тэхналагічныя працэсы? Закавыка ў грошах, а дакладней у іх адсутнасці, сведчаць нашы эксперты. Калгасы, райподы і іншыя дзяржгаспадаркі існуюць у нястачы. У той жа час дзяржава патрабуе дадаткова ашчаджаць, да таго ж пастаянна падвышаць паказнікі продажу прадукцыі, адсюль і прыпіскі. Кормов нормальных нет, насколько мы знаем, опять-таки из различного рода документов. Ветеринарные там условия тоже не соблюдаются. А показатели нужно в плановой экономике постоянно только повышать. Вот и люди идут на такого рода преступления, и они идут, потому что сама система их заставляет идти на эти преступления. Тотальнае безграшоўе і адсутнасць гаспадара на зямлі прычыны і масавага падзяжу жывёлы, якім нядаўна гучна абураўся Лукашенко. Уж я вам головы поснимаю точно. У нас в сельском хозяйстве нету бизнеса.
Есть просто выполнение планов. Выполнение планов, ну, соответственно, и заработки там такие. А где низкие заработки, соответственно, и мотивация у людей такая же к работе. Ну, проще закопать в лесу этого теленка, чем думать, как его спасти жизнь. У лісце пракуратуры Гомельскай вобласці згадваецца таксама ўскрыццё магільнікаў ды выманне адтуль тушаў быдла. Пракуроры дапускаюць, што далей тое мяса магло трапіць у продаж. Дарэчы, гэткія факты сталі публічнымі сёлета ў красавіку, таксама дзякуючы Белполу. Паводле здабытых тады дакументаў, мяса з магільнікаў магло трапіць у тым ліку ў школьныя сталоўкі. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Беларусы зноў скардзяцца ў тыктоку на свае праблемы і зноў не зусім эфектыўна. Надоечы жыхары вёскі Махнавічы на Салігоршчыне запісалі зварот да Лукашэнкі наконт закрыцця іхнае крамы. Але мясцовыя чыноўнікі, прынамсі пакуль, абяцаюць толькі аўтакраму. Тым часам сам Лукашенко нядаўна патрабаваў, каб да яго звароты не даходзілі, а вырашаліся на месцах. Што хвалюе беларусаў у тыктоку і як рэагуюць на такую актыўнасць улады? Марыя Сысой. Ликвидация торговой точки – это для нас какая-то последняя капля. Мы очень надеемся, что мы будем услышаны. Чарговая вёска збіраецца на сход і просіць не закрываць сваёй крамы. 2 месяца таму новы двор на Случчыне. Там пытанне дагэтуль не развязалі, прадаўца не знайшлі. Цяпер Махнавічы на Салігоршчыне. Вёска на 150 жыхароў, летам на 250. Вельмі просіць не пускаць аўталаўкі, бо быў горкі досвед. Звяртаюцца наўпрост да Лукашэнкі. Пры гэтым перапрашаюць і кажуць, што мясцовым уладам пісалі. Нам только со всех углов говорят, мы должны понять. Мы то и дело 20 лет понимаем. Мы понимали, когда у нас ликвидировали центр колхоза. Мы понимали оптимизацию, когда у нас закопали школу. Мы понимали оптимизацию, когда закрыли почту, детский сад и когда закрыли сельский клуб. У відэа амаль 900 тысяч праглядаў і больш за 2000 каментароў. Мноства з іх пра такія ж праблемы ў іншых вёсках. Чыноўнікі на рэзананснае відэа адказалі: кадраў няма, заменяць аўтакрамай тройчы на тыдзень і нават прыедуць на сустрэчу з жыхарамі. Пры гэтым некалькі тыдняў таму Лукашенко патрабаваў: одно из направлений вашей работы администрации президента мое, естественно, обращение к гражданам. Их в идеале быть не должно. Как минимум обращения не должны доходить до уровня администрации президента. Они должны решаться на местах. Гэтыя мясцовыя ўлады, яны ж таксама не валодаюць там цалкам велізарнымі паўнамоцтвамі. Самае галоўнае, што бюджэт размяркоўваецца ўсё роўна праз Менск. Бо калі ты пераразмяркуеш бюджэт самастойна, умоўна кажучы, ці нават праз складаную бюджэтную працэдуру, то ўсё роўна могуць прыйсці КДК і скажуць: слухай, ну так ты тут паўнамоцтвы перавысіў. Хто не хоча гэтага рабіць? Адсюль ўсё роўна раней ці пазней усе пытанні даходзяць да Лукашэнкі. І ён такую сістэму сам выбудаваў. Беларусы скардзяцца ў тиктоку на, здавалася б, далёкія ад палітыкі рэчы. Гнілая бульба ў крамах, праблемы з жытлом для шматдзетных сем'яў ці дзіўныя патрабаванні да настаўнікаў. Я прочитал то, что писали сегодня в тиктоках там и прочее наши преподаватели, учителя. Один написал, а другие там сотнями, тысячами реагируют. Нагнуть государство скандалом уже точно ни у кого не получится. Это всем желающим на заметку. А если нужно будет, то в ответ на публичную неправду от какого-то гражданина государство выкатит неприятную для кого-то, но чистейшую правду. Праўда выглядае на тое, што тыкток, і доўгія перапіскі з вертыкаллю – гэта ўсё, што сёння застаецца беларусам. Там адміністрацыі Лукашэнкі, так, можна ісці ў тыкток, і я думаю, што вось гэтыя калектыўныя звароты, дарэчы, яны вельмі добрыя. У тым сэнсе зразумела, што вось ён просто той самы тур, ён дастаў з усіх агульных зваротаў зварот адной жанчыны, там знайшоў на яе кампрамат. Ну а калі цэлая вёска скардзіцца, цэлая вуліца, цэлы дом, які кампрамат тут можа быць? Людзі просто хочуць вырашыць свае пытанні. Тыдзень таму ўлады прызналі экстрэмісцкім фармаваннем проект Petitions BY, які так у студзені дадалі ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Там у апошнія гады публікавалі збольшага мясцовыя побытавыя звароты. Марыя Сысой, Белсат. Гэткімі былі навіны ў аб'ектыве. Наперадзе студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Віталем Бабінам.
Добрый вечер. Сегодня аккурат и абмяркуем гэтую ситуацию з адзінай крамай у адной з вёсак на Салігоршыне, якую ўлады пастанавілі зачыніць. А пакуль прапаную агляд публікацыяў з нашай інтэрнэт-старонкі. Лукашенко хвалится сувязями с краінамі так званай далёкай дугі, між тым чыноўнікі занепакоеныя кепскім станам гандлю з імі ж. Журналіст інтэрнэт-старонкі Белсату Арсен Руденко захацеў разабрацца, як справы выглядаюць насамрэч. Мяркуючы з дакументу, які трапіў у распараджэнне Белполу, чыноўнікі прызнаюць праблемы ў гандлі з краінамі так званай далёкай дугі. Наракаюць на санкцыі, неканкурэнтназдольнасць і слабое прасоўванне беларускіх тавараў. Гэтак, паводле звестак UN Comtrade, продажы беларускіх тавараў у Японію знізіліся з 29 мільёнаў долараў у 2020 годзе да 3 мільёнаў 700 тысяч долараў летась. У 2020 годзе 2/3 продажаў у Японію складалі калійныя ўгнаенні, а ў 2024 годзе больш за палову гэта яйкі, малочныя прадукты, мёд ды іншыя харчы. На дадатак ёсць праблема камунікацыі, зазначае эканамістка Аліса Рыжыченка. У Японію адпраўляюць гандлёвыя прапановы на расійскай мове. Гэта такое неразуменне і адсутнасць кваліфікацыі ў людзей, якія працуюць з экспартам, што нават сорамна каментаваць. Усходнія рынкі абсалютна спецыфічныя. Для таго, каб ажыццяўляць з імі гандаль, трэба рабіць ім прапановы на мове краіны, з якой вы хочаце гандляваць, нават не на англійскай. Больш інфармацыі ў артыкуле на нашым сайце. У Беларусі скарачаецца колькасць занятых у эканоміцы, пры гэтым колькасць вакансіяў расце. Прычына гэтага ў артыкуле на старонцы Белсат.ru разважае наш калега Сцяпан Кубік. Лік працаўнікоў у Беларусі працягвае зніжацца. Калі ў сакавіку ў эканоміцы былі занятыя больш за 4 мільёны 146 тысячаў асобаў, то ў красавіку на 10 тысячаў меней, а ў траўні мінус яшчэ 14 тысячаў. За 2 месяцы ў краіне зніклі 24 тысячы работнікаў. На пачатку гэтага года ў параўнанні з минулым эканоміка прыдбала небагата новых працаўнікоў, кажа эканамістка Настасья Лузгіна. У студзені, лютым, сакавіку год да года прырост на ўзроўні 0,1%. Гэта вельмі нязначна ў плане занятасці. Паляпшэнне сітуацыі адбылося толькі з пункту гледжання таго, што спынілася падзенне. Аднак мы не можам казаць, што намеціўся нейкі ўстойлівы рост. Пры гэтым патрэба ў кадрах усё расце, калі ў студзені ў рэспубліканскай базе вакансіяў было амаль 189 тысяч пазіцыяў, то цяпер больш за 212 тысячаў. Праваабаронцы ацанілі стан права на свабоду ад катавання ў Беларусі ў 2024 годзе. Падрабязнасці ў артыкуле з Дмітра Міраша на інтэрнэт-старонцы Белсату. Рутінізацыя катаванняў, нармалізацыя рэжыму інкамунікада, змяненне практык пакаянных відэа і рызыка для жыцця ва ўстановах пенітэнцыярнай сістэмы Беларусі. Гэтак бачыць агульную карціну 2024 года праваабаронцы. Самае страшнае, што крымінальнае пакаранне, якое атрымліваюць людзі за ажыццяўленне сваіх правоў, не праходзіць бясследна. Нічога не праходзіць без следу. У кагосьці застаюцца наступствы для псіхікі, у кагосьці саматычнага здароўя, а для кагосьці гэтае зняволенне застаецца пажыццёвым, і ён з яго ніколі не вяртаецца. Праваабаронца Павел Сапелка дадае, што і так неідэальны стан пенітэнцыярнай сістэмы Беларусі з 2020 года значна пагоршыўся. І досыць незвычайная гісторыя. У Румыніі беларусы ўклеілі ў пашпарт Новай Беларусі візу і паставілі штамп аб мінанні мяжы. Пра гэта жанчына распавяла карэспандэнцыі Белсату Любові Лунёвай. Беларуска замужам за украінцам з 2006 да 2019 года яны жылі ў Румыніі. Там жа Наталля атрымала прыездны дакумент еўразвязу. З 2010 года ў яе ёсць і дазвол на сталае пражыванне ва ўкраіне. У 2023 сям'я вярнулася працаваць у Румынію. Жанчына на ўсялякі выпадак набыла пашпарт Новай Беларусі, бо тэрмін дзеяння ейнага беларускага пашпарта скончыўся. У Румыніі яна звярнулася ў адпаведны орган паводле месца жыхарства, аплаціла збор і ёй
ёй у пашпарт Новай Беларусі уклеілі такую ж працоўную візу, што была раней у старым пашпарце. Больш за тое, калі яна днямі вярталася з Румыніі ва ўкраіну, то румынскі памежнік у новым пашпарце паставіў штамп прамінання мяжы. У Кіеве Наталля звярнулася ў ЗАГС, каб у новым пашпарце ёй паставілі пячатку пра рэгістрацыю шлюбу. Яна заплаціла збор, пячатка была пастаўленая без якіх-кольвек праблемаў. Гісторыю шукайце на belsat.eu. Што стаіць за вызваленнем Сергея Ціхановскага ды іншых палітвязняў пасля прыезду Кіта Келлага ў Менск? Размова з літоўскім еўрадэпутатам ужо хутка у нашым эфіры. Запрашаю ў студыю Белсат. На Белсаце, студыя Белсата ў жывым эфіры абмяркоўваем падзеі найважнейшыя гэтага чацвярга. І адна з падзей, можа, не самая галоўная, але такая цікавостка. Сёння такая арганізацыя «Артыкль 19» абвясціла пра вынікі свайго рэйтынгу датычна свабоды слова ў свеце. І, увага, наша краіна заняла 3-е месца з канца. Я не здзіўленая. Так, са 161 краіны мы 159 адпаведна. Мы нават кагосьці абганяем і нават скажу каго, Нікарагуа і Паўночная Карэя. З этой нагоды у нас ёсць і апытанка ў нашым чаце трансляцыі. Яно ананімнае, таму заклікаем прыняць у яе удзел. А мы пытаемся, чаго нам не хапае для таго, каб узначаліць гэты рэйтынг. Ну, а, уласна, сацыяльная сетка TikTok найбольш вядомая сваім забаўляльным кантэнтам, аднак апошнім часам беларусы ўсё часцей выкарыстоўваюць яе з іншую мэтаю, а менавіта, каб звярнуцца да Лукашэнкі з нагоды пэўных праблемаў. Чарговы такі ролик, ну бо медыяў незалежных не засталося ўнутры краіны, як яшчэ дзяліцца беларусам. Так вось, чарговы такі ролик апублікавалі ад імя жыхароў вёскі Махнавіча Салігорскага района. Нагодаю публічна звярнуцца да Лукашэнкі. Сталіся пагрозы закрыцця адзінай у паселішчы крамы. В прямом смысле этого слова эта новость в очередной раз ввела в ступор всех жителей нашей деревни и не только, жителей близлежащих деревень. Поскольку когда-то в бытность существования нашего колхоза «Новый мир», кроме наша деревня была центром этого хозяйства, и входили следующие деревни: Прогресс, Комсомолец и Зеленый Бор. Та альтернатива, которую нам предлагают в виде автолавки, это не вариант, потому что горький опыт, к сожалению, у нас уже был. Что это такое, мы знаем. Мы не знаем, какая истинная причина. Мы уже запутались в той информации, которую до нас доводят, кто кому чего продал, кто у кого арендует, за сколько арендует. И нам только со всех углов говорят, мы должны понять. Мы то и дело 20 лет понимаем. Мы понимали, когда у нас ликвидировали центр колхоза. Мы понимали оптимизацию, когда у нас закрыли, закопали школу. Мы понимали оптимизацию, когда закрыли почту, детский сад, и когда закрыли сельский клуб и ликвидировали с лица земли. Но мы думали, что закрытие и ликвидация сельского клуба это будет последним объектом из той печальной статистики, которая была. Но на самом деле эксперименты с нашей деревней продолжаются. Не только з вашей. Палітыкі, спікер Каардынацыйнай рады Артём Брухан з намі на відэасувязі. Працягнем абмяркоўваць гэтую тэму. Артём, добрый вечар, дзякуй, што знайшлі час далучыцца да нашага эфіру. Ну вось шмат чаго пералічыла гэтая жанчына, чаго зачынілі, ўсё бадай зачынілі, засталася адзіная крама, якую зачыняць. На ваш погляд, колькі такіх шматпакутных вёсак у Беларусі можа быць? Я ўпэўнены, што такіх вёсак даволі шмат будзе, бо вось гэтая аптымізацыя, пра якую яна казала, я нават памятаю тыя працэсы, якія адбываліся, і сапраўды сельскія клубы і школы зачыняліся, і гэты працэс зразумела, што будзе працягвацца, бо грошаў у бюджэце на ўтрыманне такіх адзінак няма, і
самае простае, што можа зрабіць сістэма ў гэтай сітуацыі, не паспрабаваць разабрацца, як выясніць, каб гэта ўсё ж такі так ці інакш працавала, ці аптымізаваць, каб было ўсім добра, а просто зачыніць, каб зняць вось гэтую бюджэтную нагрузку і зняць з сябе вось гэтую адказнасць і зняць усе пытанні. Я упэўнены, што такіх вёсак даволі шмат, і ў першую чаргу рашэнні прымаюцца сыходзячы з інтарэсаў, як кажуць, уладаў, а не грамадства. Вось запатрабаванні грамадства ігнаруюцца, не разгледжваюцца неабходным чынам, ну вось і атрымоўваюцца такія, як мінімум, звароты. Ось для мяне пытанне цікавае, чаму сапраўды яны ігнаруюцца з боку чыноўнікам, але я хацеў бы спачатку задаць пытанне вам, ну, нам усім, бадай, што датычна вось пытання нашай праграмы, у тым ліку, куды скардзіцца беларусам, да? Калі ім цяпер ужо і забараняюць праз TikTok, як гэта робіць дзяржаўная прапаганда, так і мы маем іншыя выпадкі, калі пасля таго, як публічна у TikTok там чалавек таксама Удзятава скрытыкаваў добраўпарадкаванне возера ў вёсцы, яго выгналі з працы. Раней заўсёды дзяржава і вёска беларуская мелі такія праблемы, так? І вёска вымірала, і не ведалі, што з гэтымі старымі хатамі рабіць. Але тады былі незалежныя медыі ў тым ліку, так? І я памятаю, як в праграме «Людскія справы» аб'ехаў усю краіну, і менавіта такія пытанні падымалі. Пасля мяне это рабіў Сергей Ціхановскі. Вось, ну, медыі былі інстытуцыі, праз якія людзі маглі дамагацца праўды, а гэтыя інстытуцыі медыйныя, яны пашыралі, скажам так, вагу гэтай інфармацыі і іх патрабаванняў. Так? Ну і чыноўнікі ўжо проста не маглі рэагаваць і рэагавалі, а часта і працавалі паводле вот этой павесткі інфармацыйнай незалежных медыяў у іхнім рэгіёне. Так? А цяпер незалежных медыяў няма. Што рабіць, куды ісці беларусам? Ну, дарэчы, пагаджуся з вами, што рэакцыя на публікацыю незалежных медыяў у дзяржслужбоўцаў заўсёды была, бо разумелі, што за гэта можа, як кажуць, прыляцець, і сапраўды гэта працавала. Што тычыцца, чаму ўвогуле так адбываецца, што рэакцыі на грамадзянскія звароты няма. Бо зразумела, тая сістэма, якую выбудаваў Александр Лукашенко, ну, яна выхавала ў чыноўніках нежаданне браць на сябе адказнасць. Бо зразумела, што ўсё роўна вырашае адзін чалавек, і гэтая вертыкаль, яна працуе такім чынам. Таму, калі чыноўнік, напрыклад, сваім рашэннем, мясцовы, там, старшыня райвыканкаму ці намеснік старшыні райвыканкаму, паспрабуе вырашыць нейкае пытанне, да яго потым у таго ж КДК могуць узнікнуць пытанні. А чаму менавіта ты так вырашыў гэтае пытанне? Можа, цябе нейкі хабар далі, ці перавысіў паўнамоцтвы, і гэта выклікае, ну, нежаданне проста быць самастойным у такіх пытаннях, і таму гэта ўшло вышэй. Там на пачатку пісалі людзі ў райвыканкам, потым аблвыканкам, потым міністэрства профільнае, потым заўсёды даходзілі так ці інакш да адміністрацыі Лукашэнкі. І вось гэта сведчыць пра тое, што гэтая вертыкаль, гэтая сістэма, якая была пабудавана там за 30 год, ну, яна вось выхавала такое пакаленне чынавенства, якое не хоча вырашаць пытанні людзей, а думае, каб пра тое не атрымаць па шапцы, не атрымаць пытанняў з боку КДК. Ну, вось так адбываецца, калі уладу не абірае народ на месцах, да, не мясцовыя ўлады фармуюцца праз выбары, і грамадзяне абіраюць людзей, а калі яна прызначаецца дзесьці з Мінску, з цэнтра там адзіным чалавекам. Вось гэта проста вось гэта вынік той палітычнай сістэмы, якую пабудаваў Александр Лукашенко. Я думаю, што людзям зараз якраз можна скардзіцца на пачатку праз райвыканкамы, потым аблвыканкамы. Праходзіць гэты, я упэўнены, што праходзіць гэты складаны шлях зваротаў у дзяржорганы, але гэта можа паўплываць. Калі не, то сапраўды выкарыстоўваць у якасці такой незалежных медыяў нейкія платформы. Вось як TikTok. І калі там умоўныя прапагандысты, не буду казаць іх імёнаў, кажуць, што мы там на кожнага знойдзем кампрамат, гэта ж таксама даволі цікавае сведчанне. Глядзіце, любая грамадская актыўнасць, нават даволі простыя просьбы людзей у вёсцы, яны разглядаюць, з імі змагаюцца такім чынам, як з палітычнымі апанентамі. Пошук кампрамату, публікацыя гэтага кампрамату. Гэта сведчыць пра тое, што абсалютны адрыў ад людзей, абсалютны адрыў ад разумення, як гэта працуе. Бо прывыклі працаваць такім чынам, біць людзей дубінкамі, калі яны штосьці патрабуюць, там звальняць з працы, ціснуць, там яшчэ штосьці. Але ж грамадства яно не можа вельмі доўга чакаць і замыкаць вочы нават вось на такія бытавыя рэчы. І гэта будзе адбывацца. Я упэўнены, што не знойдуць яны кампрамат на ўсіх тых людзей, якіх мы бачылі у гэтым тыктоку. Бо няма там ніякага кампрамату. Людзі просяць, проста хочуць вырашыць іх простае, даволі зразумелае пытанне.
Зрэшты, улады ўжо адрэагавалі. Заўтра яны плануюць сустрэчу з жыхарамі гэтай вёскі. Да гэтага прапаноўвалі аўталаўку, аднак людзі не пагадзіліся. Артём, на ваш погляд, чаму аўталаўка гэта не выйсце? Чаму туды, у гэтыя вёскі, не хочуць, напрыклад, прыходзіць гандлёвыя сеткі прыватныя? Вось тут таксама сістэмнае пытанне, звязанае з эканомікай і звязанае з прыцісненнем прыватнага бізнесу. Да невыгодна гэта прыватным бізнесоўцам адкрываць у такіх невялічкіх вёсках крамы, бо зразумела, што нешмат магчымасці купляць у людзей з-за гэтага адбываецца, з-за эканамічных пытанняў, не так шмат працы ў такіх вёсках. Таму проста невыгодна, таму прадпрымальнікі сыходзяць, а дзяржаўныя прадпрыемствы, якія там былі, яны проста зачыняюцца, бо яны нерэнтабельныя, невыгодна таксама. Яны скарачаюцца і прапаноўваюць, даволі для сябе зразумела просты выхад. Вось такую аўталаўку. Аўталаўка прыязджае колькі раз у тыдзень. І ці хопіць там прадуктаў для ўсіх людзей, ці нармальны там выбар. Гэта пытанне, якое, ведаеце, яно вырашаецца, але вырашаецца такім чынам, што не думаюць пра людзей. Вось там іх даволі шмат у гэтым тыктоку. Я ўпэўнены, там пражывае больш людзей, а ёсць людзі, які не могуць прыйсці да аўталаўкі. Хто будзе прыходзіць? Гэта такі, ведаеце, мясцовае, простае, зразумелае пытанне. Калі б, напрыклад, мясцовая ўлада абіралася, вось яны бы і вырашалі гэтае пытанне больш зразумелае і больш, калі мясцовыя ўлады мелі адказнасці і паўнамоцтва па вырашэнні такіх пытанняў. Але, на жаль, вось мы бачым, зараз проста вылезаюць ось гэтыя сістэмныя праблемы і сістэмныя пытанні, якія назапашваліся даволі доўгі час, калі проста сілай зачынялі людзям рты. Спадар Артём, я все-таки буду вяртацца зноў да пытання, куды цяпер сёння беларусам скардзіцца, вы тым больш прадстаўнікі самай што не ёсць рэпрэзентатыўны дэмакратычных сіл Беларусі, хоць і за мяжой цяпер. Бо раней нават да 20-го года, умоўна кажучы, і той жа там праект «Матолька, дапамажы», таксама это ж быў праект незалежнага грамадства ў адказ на тыя скаргі, якія ішлі з боку беларусаў, многіх яны там не заўсёды вырашаліся. Куча іншых, як талака, гарызантальных такіх з'явілася праектаў. Для того, каб беларусы самі вырашалі свае праблемы, там, дзе нельга без уладаў, то, прынамсі, каб яны маглі зарганізавацца для того, каб там з калектыўнай нейкай загадай выступіць. А цяпер, калі няма незалежных медыяў, калі няма тых умоўных мясцовых актывістаў і грамадскіх дзеячаў, ці яны не могуць вылазіць, каб там іх не арыштавалі, ці вы думаеце, як вы як палітык апазіцыйны глядзіце на эту сітуацыю, бо не будуць вам скардзіцца, будуць камусьці іншаму скардзіцца, Пуціну, умоўна кажучы, пісаць такія ролікі. Што рабіць для таго, каб все-таки і беларуская апазіцыя, грамадства беларускае таксама магло неяк рэагаваць, скажем так, на это. Натуральна, мы не вырашым, вы не вырашыце тую аўталаўку, але стварыць нейкія інструменты, магчыма, для іх. Давайте шчыра казаць, мы ўсе знаходзімся ў статусе экстрэмістаў, экстрэмісцкіх фармаванняў, і калі людзі будуць да нас звяртацца публічна, іх проста могуць затрымаць як садзейнічаю экстрэмісцкаму фармаванню. Я бы тут не заклікаў гэтага зараз рабіць, усё ж такі бяспека людзей на першым месцы. Я б тут усё ж такі людзям прапаноўваў, калі яны ўсё ж такі неяк зарганізаваліся, без нават узаемадзеяння зараз з дэмакратычнымі сіламі адкрытага, сапраўды рыхтаваць нейкія звароты і ісці ў гэтыя мясцовыя ўлады, ціснуць на іх. Вось сапраўды яны павінны рэагаваць на гэтыя звароты, падрыхтаваць гэтыя звароты, магчыма, дзесьці напісаць там ананімную тэлеграм-бот, каб мы дапамаглі штосьці падрыхтаваць. Але ў гэтым сэнсе у першую чаргу я бы ставіў на бяспеку. Давайте разумець, што нейкія гарызантальныя структуры, якія зараз бы ствараліся ў Беларусі, адразу яны атрымаюць статус экстрэмістскіх. Вельмі хацелася б, каб гэтага зараз не адбывалася, але рэчаіснасць, на жаль, аўтарытарная сістэма, яна ператвараецца на тотальны контроль. І любая грамадская актыўнасць, нават у такім чыне, вось у такім выглядзе, як мы бачылі, яна выклікае рэакцыю прапаганды на цэнтральных тэлеканалах. Выходзіць чалавек і кажа, мы вас усіх знойдзем і знойдзем на вас кампрамат. Пра што гэта сведчыць? Гэта сведчыць пра тое, што любая грамадская актыўнасць зараз разглядаецца як пагроза і палітычная, у першую чаргу, пагроза. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Артём Брухан, спікер Координацыйнай рады, быў з намі на відэасувязі.
Так, ну і у дагонку про нашу тему, ну не все так кепска ўлады мясцовыя робяць. Вот, напрыклад, Мішель піша ў нашым чаце: у нашым раёне добра косяць траву, так? Ну і таксама тут Бо будуць штрафаваць, калі яна будзе вышэйшая за 20 сантыметраў. Ці там за 12, я вот уже не помню, якія ў нас стандарты. Вось, ну і паначка піша, што змагарам лепш не скардзіцца, рэжыму дрэнна, а ад злосці будуць яшчэ саджаць. Ну, цяпер хутчэй пойдзе гаворка пра тых, каго вызваляюць. Вызваленне ў Беларусі 14 палітвязняў, у тым ліку Сергея Ціханаўскага, нельга лічыць сапраўдным крокам да дэмакратыі, перакананы літоўскі еўрадэпутат Варгініус Сінявічус. Больш падрабязна ў інтэрв'ю Алеся Сіліча з Брусэлю. Я ж з вами на гэтым развітаюся. Эфір працягне мой калега Алесь Залеўскі, а сустрэнемся ўжо неўзабаве падчас нашага адмысловага стрыму з сустрэчы Святланы і Сергея Ціханаўскіх у Варшаве. А 20-й по менскім часе. Заставайтеся с нами. Главное событие, главная новость последних дней в Беларуси – это освобождение 14 политзаключенных, включая Сергея Тихановского, супруга избранного президента Беларуси Светланы Тихановской. Как вы восприняли эту новость и считаете ли вы это какой-то шаг навстречу со стороны Лукашенко, либо это просто часть игры какой-то? Я, конечно, рад видеть новость, что 14 политзаключенных были освобождены, но мы знаем, что в тюрьмах в Беларуси заключены очень много людей, и поэтому это как бы очень маленький шаг, который в основном ситуации не меняет. Также многих ваших коллег, журналистов находятся в заключении, поэтому я считаю, что в большом счете ситуации это как таковой не меняет. Ну вот, по данным правозащитников, еще за решеткой остаются примерно 1200-1300 политзаключенных. Некоторые оценивают эту цифру в 10 тысяч до 10 тысяч, потому что далеко не все хотят признавать себя политзаключенными. Как можно добиваться их освобождения, на ваш взгляд? Я думаю, это, конечно, в нынешней ситуации крайне сложно, потому что мы видим, что режим Лукашенко, он всегда был зависим от Москвы, от России. Да. Сейчас он просто этого, не скрывая, что все решения принимаются в Кремле насчет Белоруссии. Вот есть такая администрация. Это показала начавшаяся война в Украине, где белорусская территория была используема просто как часть российской территории в нападении на Украину. Поэтому я думаю, в нынешней ситуации это крайне тяжело. Все равно цель Лукашенко и его окружающего круга – это выдержать любой ценой власть, поэтому сложно видеть, чтобы ситуация изменилась, потому что люди, которые попали в тюрьму в Беларуси, некоторые их ничего даже и не сделали. Некоторые были задержаны на мирных протестах, которые были крайне мирные. Мы знаем, что в Беларуси протесты другие не бывают, но они были крайне мирные. Может. Во-вторых, например, блогеры, которые говорили о проблемах в Беларуси, о футболе, например, да. и мало чего касалось этой политики, они тоже попали в тюрьму. Так, я думаю, просто испуг в тот момент был настолько большой, что превентивно просто в тюрьмы попадали люди, которые мало были причайны и просто, может, имели какую-то фотографию, сообщение присланное или были в телеграм-группе. И это уже было повод, потому что мы знаем, что суды, они не принимают решения бывают заранее написаны. Поэтому надеяться кардинальные измены, я думаю, что в данный момент это невозможно, потому что все-таки
вот это России и Беларуси связка, она, мы видим, с агрессивной империальной иностранной политики России, она создает прямую угрозу независимости балтийских стран, прямую угрозу Евросоюзу и блоку НАТО. Вот освобождение, кстати, политзаключенных состоялось прямо после визита Кита Келлога, советника Дональда Трампа. Как вы думаете, он что-то такое особенное предложил Лукашенко в качестве товара за выпуск политзаключенных? Очень сложно сказать. Мы знаем много разных версий обсуждаемых, но я бы не хотел, пока это не официально подтверждена информация, зацепляться за одну или другую версию. Я думаю, во-первых, конечно, это был такой как бы жест, маневр все-таки показать вот Соединенным Штатам. Мы знаем, что президент Трамп, он очень любит победы, хоть и небольшие, но вот показать, что один из членов его команды приехал в Беларусь, встретился с Лукашенко. И вот тут Лукашенко сразу показывает такую доброту. Я думаю, Тихановский выбран тут не так себе. Это все равно, это было ясно, что это фигура, о которой будет писать СМИ в Европе и в Соединенных Штатах. Я думаю, что вот насчет этих 14, выбраны не там учителя, которые просто так попали выходили на протесты, в тюрьму, которые выходили на протесты, и которые, к сожалению, в СМИ не было бы, не создали такую большую новость. А вот Тихановский все-таки выбран не запросто. Это, я думаю, такой более жест и цель. Это все-таки показать Трампу, что вот тут достиг небольшой победы, что ты можешь со мной разговаривать, и вот мы договорились, и я сделал шаг. Но я надеюсь, что в большом счете это, я как и говорил в начале, что в большом счете это не будет считаться как огромная победа, потому что тысячи невинных людей остаются в тюрьмах Беларуси. Ну вот вы сказали учителя, да? Кстати, одну из учительниц все-таки выпустили, Наталья Дулина, преподаватель НЯЗа, но в тюрьмах остаются в том числе такие харизматические известные политики, как Николай Статкевич, Павел Северинец. На ваш взгляд, зачем Лукашенко их вообще держит в заключении? Ведь сегодня они не представляют фактически опасность для его режима. Зачем? Очень сложно сказать, почему. Может, одно из, что все-таки они не признаются, не сознаются, мы видели, что произошло с Протасевичем. Да. Когда ты идешь в отступку режиму и ты готов целовать руку в большом счете, ты можешь просить о соболезновании. Тут я думаю, что они этого не делают, и Лукашенко хочет показать, что он тоже настолько принципиален. Вы не хотите извиниться передо мной? Я могу вас держать в тюрьме сколько я захочу, и мне сильно, по большому счету, не важно. Я думаю, тут только, наверное, ситуацию меняло бы, если был бы какой-то указ с Москвы, но им это тоже абсолютно не нужно. У них своя история. Скажите, а вот что должен делать Евросоюз, вы как депутат Европарламента, чтобы добиваться освобождения новых политзаключенных, либо нужно этого Кита Келлога посылать снова и снова в Минск? Я думаю, что, во-первых, мы не должны привыкнуть к этому. Да. Мы не должны допустить, чтобы это кому-то казалось бы нормальным, что вот такое может происходить в Беларуси, что каждая из этих историй, она была бы полностью документирована, и за это тоже должно нестись потом
судебные процессы, потому что мы знаем, что многие этих людей невинны ни в чем, и все это фальсифицировано. Как я и сказал, очень сложно говорить о каком-то диалоге с режимом Лукашенко, потому что мы просто, история показывает, что эти диалоги, они бессмысленны. Да. Он может сделать все, но главное его условие это, что как бы мой режим остается. И это И какие-то финансовые интересы еще, видимо. Это ему предлагает Кремль. И вот это его полностью устраивает. Все остальное это только детали в большом счете, но самое главное это его как бы остаться в главе режима, и все. Еще два вопроса, не касающихся политзаключенных. Только что завершился в Гааге саммит НАТО. Какая вам кажется главная результат этого саммита? Решение о 5% вкладе в оборону, либо встреча личная Зеленского с Трампом? Что вас лично удивило? Если мы разделим два... Удивило, я бы сказал, что сильно не удивило ничего. Я бы не сказал, что там была амбиция, которая нужна, понимая, я бы сказал, угрозу, экзистенционную угрозу, которую сейчас позиционирует империальные амбиции Российской Федерации. Мне кажется, этого не было на то саммите. Может, больше было о том, как тут принять Трампа и чтоб все-таки он не сказал бы сильно ничего лишнего. И сначала такая была как бы реакция насчет 5-й статьи. Да. Потом как бы он себя поправил. Но все равно такое остались вопросы. Хорошо, что, я думаю, такие же вопросы остались и в Кремле. Это, может, хорошая новость, но все-таки такой, скажем, твердой позиции и понимания, что угрозы, они как никогда экзистенциональнее. Этого не было. На восточном фланге НАТО и в том числе и Литовской Республики находится Беларусь. И мы задавали позавчера Генсеку НАТО о том, какую угрозу представляют учения «Запад-2025», которые собираются скоро провести. Я хотел бы знать ваше мнение на этот счет. Представляют ли они угрозу? Учения Запад, они происходят, не каждый год, но это тоже не первое. Мне кажется, каждые 2 года они перед вторжением, кстати, в 22 году как раз они проходили. Да. Перед вторжением России в Украину. И потом была пауза, они сделали паузу из-за того, что нехватка ресурсов перекинуть Беларусь. Что надо видеть? Во-первых, это репетиция, как оккупировать Балтийские страны, как напасть на Польшу. Это реальная репетиция, это не защитные какие-то маневры, это агрессивные нападающие маневры, которые тренируются во время Запад. Конечно, все всегда зависит, и там нужно принимать от цифр, сколько солдат будет, какая техника там будет использоваться. Все же, когда произошло вторжение полномасштабное в Украину, было всем понятно, что это произойдет, когда на фронт везли на фронт, когда везли тоже там учения, ведь везли кровь на переливание. Это ясно, что на учения никто не везет кровь на переливание. Поэтому тут, конечно, тоже, я думаю, что разведка будет смотреть на ситуацию, ее мониторить, но я думаю, пока
пока происходит война в Украине, Россия не имеет ресурсов таких огромных, чтобы перекинуть. Беларусь, я уверен, что она, и это главное, что, наверное, Лукашенко сейчас вот он продает белорусам, что вот видите, что произошло в Украине, которая хотела в Евросоюз, в НАТО, демократию хотела, вот что происходит, а я вам вот продаю peace, мир, да, вот, спасибо. Я вам продаю мир, поэтому я не думаю, конечно, армия Беларуси не в такой стадии, чтобы она там могла бы принять какие-то агрессивные, там еще и российские части маневры, ну да, но в заключении мы оба понимаем, и все понимают, что решения не принимаются в Минске. Да, понятно. Решения принимаются в Кремле, и тут Лукашенко только как бы будет наблюдать и защищать позицию своего хозяина. Спасибо за ваше мнение. Надеюсь, что эта репетиция не станет реальной войной. Спасибо. Дзякуй, Алесь Сіліч з Брюсселя. Ну і гэта жывы эфір у студыі Белсат. Наша трансляцыя яшчэ застаецца літаральна 6 хвілінаў, а адразу пасля яе, пасля нашага эфіра, запрашаем спадарцу на трансляцыю з цэнтра польскай сталіцы Варшавы, дзе будзе адбывацца сустрэча Ціхановскіх з беларусамі, а перад сустрэчаю з беларусамі ў Варшаве Святлана і Сергей Ціхановскія наведалі прэзідэнцкі палац і Міністэрства замежных справаў, дзе паразмаўлялі з прэзідэнтам Польшчы Анджэем Дудам і міністрам Радославам Сікорскім. Да, ну і тут пішуць ужо ў каментарах, трэба было чалавеку 5 год адсядзець для таго, каб сустрэцца з гэтымі палітыкамі. Ну, власна, давайте паслухаем, якія ўражанні ад Святланы і Сергея ад гэтых сустрэчаў. Сергей прэзентаваў ім сваю канцэпцыю барацьбы, тое, што як ён будзе ўключаны ў барацьбу, яго наступныя планы. Таксама мы абсудзілі праблемы, практычныя пытанні таксама павінны быць вырашаны, хаця гэта вось такая была сустрэча больш урачыстая па дазваленню Сергея, але ж абмеркавалі праблемы беларусаў тут, падзякавалі за дапамогу Белсату, абмеркавалі мировые проблемы, як война в Украине. Такие открытые, веселые, интересные люди, что и президент Дуда, и пан Сикорский. Я-то знаком уже с 3, так сказать, президентами. Один выбранный президент – это моя супруга Светлана Тихановская. Сегодня я познакомился с действующим демократически путем избранным президентом Польши. И в Беларуси я имел возможность 5 часов общаться с сумасшедшим вот этим человеком, который захватил с 94-го года власть и просто не выпускает ее из рук. Так, то я гляжу, што на нашым канале Белсат Ньюс на Ютубе ўжо створаная трансляцыя так з падзей цэнтры Польшчы, дзе ў цэнтры Варшавы, прабачце, цэнтры Польшчы, дзе мае адбыцца сустрэча Святланы і Сергея Ціхановскіх з беларусамі. Ну, а мы крочым далей, цяпер агляд на цікавейшых публікацыяў з нашых сацыяльных сетак. Белсат онлайн ваша ўвазе. Якіх поглядаў прытрымліваюцца беларусы і што іх яднае? Адказ на гэтае пытанне мае даць даследаванне, распачатае сацыолагамі Філіпам Біканавым ды Канстанцінам Несцяровічам на замову ініцыятыву «Будзьма беларусамі і годна». Гэтак беларускае грамадства дзеліцца на некалькі частак. Свядомыя, савецкія, абыякавыя і русіфікаваныя. А ёсць яшчэ і тыя, хто фармуецца. Хто гэта? Гэта больш малады сегмент, які мае рысы і нацыянальна-рамантычнага праекта і нацыянальна-савецкага праекта. Вось. І гэта даволі цікавы сегмент на самой справе, таму што ён зацікаўлены ў беларускай культуры, ён... Зацікаўленая, так. Скачкі з тарзанкі – адна з самых папулярных летніх забаваў, хаця і даволі экстрэмальная. А што, калі далучыць да гэтага кемлівасць? Жыхар Гомля зарабіў тарзанку з падручных сродкаў. Паўтарыць гэты досвед мы вам не раім. Лепш паглядзець у інстаграме Белсату.
Праз нетыпова цёплае надвор'е грыбы ў беларускіх лясах пайшлі яшчэ зімою. Цяпер жа іх стала яшчэ болей, а аматары ціхага палявання дзеляцца ў інтэрнэце сваімі ўражаннямі. Адно з такіх відэа апублікавалі нашыя калегі на старонцы Белсату ў Фэйсбуку. Калі вы будзеце ў Варшаве, Вільні, Капенгагене ды іншых еўрапейскіх гарадах, то падчас шпацыру можаце заўважыць таямнічых вадалазаў. Аказваецца, выявы чалавека ў адмысловым касцюме стварыў беларускі мастак Міхась Мішук. Пра сваю творчасць ён распавёў у эфіры праграмы «Раніцы з Белсатам», якую вы можаце паглядзець на YouTube-канале «Белсат Лайв». Асобна гісторыю Міхаіла Мішука знойдзеце ў нашым інстаграме. 14 я яе скончыў, і гэта быў вельмі странны перыяд у маім жыцці, таму што ты павінен выйсці ў свет са сваёй альма-матэр, не ведаеш, што табе далей рабіць. Але ў той перыяд да мяне прыйшоў такі персанаж, і гэта, напэўна, увасабленне мяне. Чалавека ў футляры, у защитным касцюме, якога несе па цячэнню жыцця і выносіць невядомых яму прасторах. І ты не ведаеш, дзе ты ўсплывеш праз год, праз два, праз тры. Акадэмію я скончыў, жыццё неяк наладзілася трошку і забыў пра творчасць на 8 гадоў. А ў эміграцыі ён вярнуўся. Амаль траціна нашай аўдыторыі лічыць, што Беларусь зможа заняць першае месца ў рэйтынгу несвабоды слова, як толькі адключыць TikTok і YouTube. Ну а 43% лічаць, што ўсё-такі паўночную Карэю нам цяжка пераплюнуць, але можа тады хаця бы Нікарагуа, бо гэтую краіну мы яшчэ пакуль па свабодзе слова апярэджвае. На гэтым у нас усё на сёння, але мае калегі яшчэ рыхтуюць для вас, нагадваю, трансляцыю з сустрэчы Святланы Ціханаўскай і Сергея Ціханаўскага з беларусамі ў Варшаве. Можете перайсці на спасылку на трансляцыю Белсат Ньюс на Ютубе. Яна ўжо падрыхтавана, пераключаем туды. Ну я з вами развітваюся. Зычу удалага вечара. Беражыце сябе.